Усіх вітаю. Сёння нядзеля, ранішняя прабежка па Вені. Вось бягу праз Дунай. Гэта сама Вена там далей. Гэта такі шырозны Дунай разліты. Звярніце ўвагу, якая дорожка для заняткаў, для ровараў, для пешаходаў і тых, хто любіць бегаць. Усё асвятленне і ёсць такія адмысловыя кішэнькі, дзе можна схавацца, каб адпачыць, не наймаць нікому. Там здалёк нейкі прыгожы замак на той гары схованы. Ну і вось так. Ну і арт-аб'екты вакол. Усё тут размалёвана, пафарбована. І нават апоры моста для... А гэта ўжо другі. Той быў правастаронні, гэта левастаронні Дунай. Тут уже апоры не пафарбаваны. Вось гэты часовы прытулак, дзе можна схавацца. Тут паглядзіце, ёсць светач і можна паглядзець з бакоў на гэты мост. Вось, нават светачы вось там ёсць, а там удалёчы прыстань, дзе круізныя лайнеры і буксіры стаяць. Звярнуў у бок, тут таксама нейкі прыток Дуная нясе свае воды, знаёмы банк, Прыорбанк некалі у нас такі быў. І вось такая у нас тут дорожка наперад, вось да той вежы. Звярніце ўвагу, якія мосцікі для пешаходаў і для ровараў. Бачыце, якія палогія пад'ёмы, каб можна было падняцца лёгка, а не па прыступках тупаць. Наступны мост праз Дунай, прытокі. З левага боку труба такая прыгожная. І вось туды далей такі від. Там знізу выявы дзяўчат, такіх, якія нам усміхаюцца прыемна. Вось тут чароўны завод. Бачыце, як яны завод упрыгожылі. І зрабілі такім прывабным і адметным і бачным на ўсю Вену. І гэта ж прамысловае будаўніцтва. Гэта мясцовы клінінг. Вось і само гэта прадпрыемства. Від зблізку. Ой, як мозаіка, ўсё. Вокны розных каляровыя, бліскучыя.